Прадстаўнікі дыпламатычных місій 26 краін наведалі Магілёў, каб з першых вуснаў і на ўласныя вочы даведацца. Магілёўская вобласць – рэгіён, які адкрыты для сябруства і супрацоўніцтва. Галоўны адзначылі госці, у дыпламату ёсць добрая магчымасць сустрэцца, як кажуць, без гальштукаў. Дыпламаты наведалі ў абласным цэнтры Плошчу Славы. Яны ўшанавалі памяць абаронцаў Магілёва і ўсклалі кветкі да вечнага агню. На падыходзе да ратушы гасцей сустрэў сваёй мелодыяй Магіслаў. Потым фото на памяць. Старшыня магілёўскага аблвыканкама Владзімір Даманецкі звярнуўся да дыпламатаў паважаныя сябры. І гэта мае рацыю, бо прадстаўнікі замежных місій прыехалі ў вобласць, якая традыцыйна па-сябровску ставіцца да сваіх гасцей. Аб гэтым сведчыць і статус лепшага беларускага рэгіёна па ўмовах інвестыцый і развіцця бізнеса. Сімвалічна і тое, што дыпламаты прыехалі на свята Александрыя збірае сяброў. На гэта звярнуў увагу надзвычайны і паўнамоцны пасол Рэспублікі Таджыкістан у Рэспублікі Беларусь Казідавлад Каімдодаў. Па яго словах, такія плённыя сустрэчы дазваляюць больш глыбока пазнаёміцца з жыццём народа, яго духоўнымі вытокамі. Дыпламатам показали фильм-презентацию Могилевской области и запросили по осени на 8-й международный инвестиционный форум. Так что сябровские взносины обовязково будут иметь протяг. Андрей Скоробогатов, Валерий Яромин, Новини, Регион.